Суворы рыцар, які паліць, забівае, гвалтуе, крадзе дзяцей, падступны, бо прыкрываецца верай, падманшчык, бо можа атруціць ці абылгаць, нейкая суцэльная антыматэрыя. Гэта і ёсць міфалагізаваны вобраз крыжакоў, рыцараў тэўтонскага ордэна, які моцна засеў у свядомасці беларусаў, палякаў і нават расійцаў. І менавіта гэты вобраз нібыта стаў фундаментам германскага мілітарызма, або нават нямецкі жалезны крыж, які спраектаваў Шынкель у 1813 годзе, выглядае як адсылка да чорных крыжоў на белых строях тэўтонаў. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння мы пагаворым пра тое, чым насамрэч быў тэўтонскі ордэн, колькі праўды і колькі хлусні ў міфах, якімі ён за стагоддзі аброс. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, спрэчным, не забывайцеся, калі ласка, пра падабаечку і падпіску на наш канал. Мы будзем вельмі ўдзячныя. Наогул самое слова крыжакі хутчэй народна-літаратурнае, бо ва ўсім свеце кажуць нямецкі ордэн, Deutsches Orden альбо тэўтонскі ордэн. А пачалася гэтая гісторыя далёка-далёка ад нашых мясцінаў на святой зямлі, у Акры, гэта сённяшні Ізраіль. Там у 1190 годзе нямецкія паломнікі з Брэмена і Любіка заклалі шпіталь святой Марыі для апекі над хворымі. І гэта была не вайсковая база, а менавіта шпіталь. Гэта такая традыцыя, якая была ўласцівая і іншым ордэнам, тампліерам, гаспітальерам, якой тэўтонцы трымаліся таксама. Але справы на святой зямлі ішлі так сабе, таму першую рэзідэнцыю з Акры праз 100 гадоў давялося перанесці ў Венецыю. Але яшчэ да гэтага кіраўніцтва ордэна задумалася аб паўночных крыжовых паходах, то бок пра вайну з язычнікамі на паўночным усходзе Еўропы, бліжэй да Фатерланда, Нямецчыны. Вядомая гісторыя пра тое, як Конрад Мазавецкі запрасіў да сябе крыжакоў у 1226 годзе для паходу супраць язычнікаў прусаў. Мы пра гэта, дарэчы, казалі ў серыі пра прусаў. Паглядзіце, калі ласка, цікавы выпуск. І на просьбу Конрада адгукнуўся магістр Герман фон Зальца. А ў дадатак крыжакі атрымалі плацдарм, хелмінскую зямлю на Мазовій. Куды менш вядомая гісторыя, дарэчы, пра тое, што Конрад Мазавецкі перад гэтым сам стварыў свой ордэн прускіх рыцараў Хрыста з ліку польскіх рыцараў. Але у іх нічога не атрымалася, і таму пра гэты ордэн мы нават не памятаем. Пазней палякі шматкроць задаваліся пытаннем, чаму запрасіў, дзе быў розум Конрада Мазавецкага, але добра быць разумным праз стагоддзі. А тады сітуацыя выглядала зусім інакш, бо стасункі палякаў з прусамі, яцвягамі, Літвой зусім не былі бясхмарнымі. Гэта была вайна. У 1240-х дадаўся яшчэ фактар наезнікаў манголаў на поўдні, бо той самы Батый, які як таран ішоў на захад, а тады манголы яшчэ не прынялі ісламу, яны былі язычнікамі. А практыка запрашэння на помач заходніх рыцараў была нормай. У той жа Вугоршчыне, у Семіграддзі канфлікты ж палякаў з ордэнам былі значна пазней, калі крыжакі занялі Гданьскае памор'е, яўна хрысціянскія, між іншым, тэрыторыі, што трошкі супярэчыла іх статуту і ідэалогіі, але гэта была ўжо чыста тэрытарыяльная экспансія. Занятыя землі крыжакі вельмі хутка бралі ў абарот. Яны ўводзілі сваё права, адміністратыўную сістэму. Асновай была сістэма комтураў, якія трымалі замкі і абшары побач з імі. Ад замку да замку магло быць усяго толькі 25-30 кіламетраў. Уявіце сабе гэтую шчыльнасць. А прусамі у той час заведваў магістр у Эльблонгу, а пасля пераносу галоўнай стаўкі з Венецыі вялікі магістр у Марыенбургу, сучасны польскі Мальбарк. У каралеўцы Кёнігсбергу быў вялікі маршалак, а яшчэ былі розныя чашнікі, скарбнікі і гэтак далей, такая бюракратыя ў белых плашчах. Апанаванне Прусіі прайшло надзвычай хутка. Яны справіліся да 1283 года, якраз
праз паўстагоддзі пра гэта пісаў Пётр з Дусбурга. І пісаў ён так: па Божай ласцы. Вайна з прусамі была жорсткай, без правілаў, рыцараў было мала, каля 500. Гэта быў новы клімат, зусім невядомая тэрыторыя, дрымучыя лясы, але ўся гэтая аперацыя мела поспех дзякуючы прыцягненню еўрапейскага рыцарства. Пункты рэкрутацыі ордэна былі раскіданыя шмат дзе па Еўропе. Не ўсе маглі паехаць у святую зямлю, а тут нібы бліжэй, зручней. Дык ўсё ж такі ў чым быў сакрэт перамогаў? У дысцыпліне на полі бою, у суворых умовах уласнага жыцця і ўрэшце у ідэалогіі, да якой мы вернемся трошкі пазней. Рэйзы, паходы праводзілі па некалькі разоў на год. Былі нават адмысловыя даты: на Маці Божую грамнічную 4 лютага, на свята ўнебаўзяцця Панны Марыі, гэта 15 жніўня. Было зручна, бо чыста практычна гэта была альбо зіма, калі няма зелёнкі, лісця, ці наўпрост сухі час да пачатку дажджоў. Занятыя пазіцыі хуценька забудоўвалі фортамі, а пасля ўжо замкамі. І такім чынам перамагалі. Але давайце з вамі паспрабуем разабрацца, як выглядала дзяржава ордэна знутры. Па-першае, варта зразумець, што рыцарамі, якія давалі святыя абеты і ваявалі, была абсалютная меншасць насельнікаў ордэнскай дзяржавы. А рэштай былі гандляры, рамеснікі, купцы, хлебаробы. Яны жылі сабе і жылі. А вось кіравалі акурат людзі ў белых плашчах, ледзьве не сказала ў белых пагонах. Таму ордэн быў такой сабе тэакратычнай карпорацыяй. І важна, гэта была адзіная не манархія з навакольных дзяржаваў. Вялікія магістры не перадавалі ўладу ў спадчыну. Я патлумачу, чаму гэта важна. І рускія, і польскія, і літоўскія дзяржаўныя ўтварэнні былі даволі рыхлай матэрыяй з той прычыны, што кожны, нават моцны і разумны лідар меў дзяцей і перадаваў уладу ім. А гэта ўжо такая латарэя, што зробяць яны з уладай, з дзяржавай. На розныя пасады траплялі пляменнікі, браты, іншыя сваякі. І часта ў такой сітуацыі яны не мелі не то што агульнай палітыкі, але яны наўпрост врагавалі між сабою і такім чынам падпальвалі свой дом. А крыжакі такой праблемы не мелі. Паводле статутаў яны мусілі жыць у чысціні, у паслушэнстве, у беднасці, а ўвесь здабытак аддаваць у карпаратыўную скарбонку, скарб ордэна. Сем'яў і дзяцей яны не мелі, і гэта здымала пытанне карупцыі, бо навошта? А на ўсе ніжэйшыя пасады людзі траплялі таксама згодна ўменнем, а не па роднасных сувязях. Напрыклад, ордэн меў цудоўную канцылярыю з супрацоўнікамі, якія не проста перабіралі паперкі, але былі майстрамі дыпламаты, такіх public relationship. А калі трэба, яны ўмелі і ў чорны піяр, і ў прапаганду. Напрыклад, каб даводзіць папу рымскаму, што хрост Літвы праз Ягайлу – гэта фікцыя. З папай у іх увогуле былі цудоўныя адносіны, і гэтая падтрымка, трэба сказаць, была дарагога вартая. Праз духоўны характар дзяржавы здымалася яшчэ адно важнае пытанне – канфлікт паміж свецкай і палітычнай уладамі. Так, у прусах было 4 біскупы, якія кіравалі трацінай зямлі, але 3 з іх было чальцамі ордэна. Это проста геніальна. Вялікі магістр, дарэчы, кіраваў не аднаасабова, як дыктатар. Група галоўных чыноўнікаў прэміум катэгорыі з часам эвалюцыянавала да рады ордэну, куды па сітуацыі маглі трапляць асобныя комтуры. Дарэчы, нягледзячы на жорсткую іерархію, у ордэне можна было з самых-самых нізоў даслужыцца і да комтура, і нават да магістра. І з гэтай сітуацыяй звязаная яшчэ адна цікавая гісторыя. Пасля
жахлівай паразы пад Грунвальдам у 1410 годзе увесь цвет ордэна быў проста вынішчаны. 208 з 211 чалавек разам з магістрам Ульрыхам фон Юнгенгенам. Дык вось, калі Ягайлу трэба было ўрэшце прымаць капітуляцыю ці заключаць мір, бо Мальбарк ён так і не ўзяў, то проста не было з кім дамаўляцца. Можна падумаць, што ў штодзённасці крыжакі ўвесь час маліліся і ляжалі крыжам на каменнай падлозе ў якой-небудзь катэдры. Ну, насамрэч, гэта не так, але давайце даведаемся, напрыклад, што яны елі, што яны пілі. Першая ежа яшчэ да снядання складалася з хлеба, а часам мяса і віна. Віно перад сняданкам. Зрэшты, можа быць, каб я ведала, што мяне могуць забіць заўтра ці праз месяц, я, можа, таксама б так жыла. А што? А вось вячэра, дарэчы, магла быць раскошнай, асабліва перад Вялікаднем. Белы хлеб, мёд, піва, селядцы, вугры, шчупакі, заморскія фігі і гэтак далей, але без мяса, бо пост. З віном, дарэчы, у крыжакаў былі асаблівыя цёплыя адносіны, цёплыя ва ўсіх сэнсах, бо з вінаробствам ордэн пазнаёміўся яшчэ ў святой зямлі. Каля акры тэўтоны трымалі свае вінаграднікі, якія загінулі пасля прыходу мусульманаў. Але традыцыя засталася. Канешне, Гданьскае памор'е і ніжняя Вісла – гэта зусім іншы клімат, але ж яны ўсё ж такі зрабілі, што хацелі. Канешне, большая частка ішла на свае патрэбы і на лакальны рынак. Гэта быў так званы ландвайн, краёвае, тутэйшае віно. У хроніцы Лукаса Давіда пад 1362 годам мы чытаем пра голад і неўраджай у Прусіі, але добры Бог меўся злітавацца ў сваёй ласкавасці над мёдам і віном, якое звычайна было кіславатым, але ў гэтым годзе аказалася надзвычай добрым. Якасць віна, канешне, была рознай. У 1467 годзе комтур з Віндавы прасіў вялікага магістра выслаць хоць адну бочку ягонага віна, бо ў яго камтуры якасць так сабе. Але ж, ведаеце, не ландвайнам адзіным жыў ордэн. Ён меў на Рэйне свае вінаграднікі пад Кобленцам. І вось адтуль у вялікіх бочках і плыло добрае рэйнскае віно. На асаблівыя выпадкі на стол ставілі віно з Грэцыі ці Кіпру, лепшае на той час. Вось ім паілі гасцей і дыпламатаў з Еўропы, лідараў з Польшчы альбо ў Літвы. Напрыклад, Свідрыгайлу, які гасціў у ордэне з 1402 па 1404, паілі і сваім, і рэйнскім, і грэцкім, а пасля Ягайлу давялося яго выкупаць. Выкупаць браточка з такіх гасцінных абдымкаў. Ну і, канешне, вішенька на торце. Эрентыш, стол гонару. Гэта застолле ў вялікага магістра, як правіла, па прыездзе гасцей і добраахвотнікаў, якія вырашыліся ўдзельнічаць у крыжовым паходзе супраць Літвы. Наёмнікаў, дарэчы, за стол не пускалі. Удзельнікі сядзелі паводле статусу, сваіх заслугаў таксама, а калі нехта прыязджаў важнейшы за магістра, то яму саступаў месца. І там былі размовы, байкі, планы, а часам і прад'явы. Так, напрыклад, магістру Людольфу Кёнігу за такім сталом у 1345 годзе прыдаявілі за няўдалы паход і скінулі з пасады. Дарэчы, пасля Эрентыш рыцары часта адразу і выпраўляліся ў паход. Той стол шмат для каго мог быць апошнім, таму трэба было адцягнуцца. Як гэта ўсё скончылася? Канешне, войны з Літвой і Польшчай, а таксама іх апафеоз Грунвальд, 1410 год, пра які, можа быць, мы яшчэ распавядзем у асобнай серыі. Тады зламалася найперш вера ў непераможнасць крыжакаў. Але крызіс, як пішуць, наспеў яшчэ да гэтага, пад канец 14 стагоддзя. Гэта быў крызіс самасвядомасці. Хто мы, бедныя рыцары Хрыста, якія валодаюць агромністай тэрыторыяй, ці гаспадары дзяржавы?
У галерэях Мальбарка ўжо былі цэлыя партрэтныя галерэі магістраў, нібы манархаў, іх імёны выбіваліся на манетах. І ўрэшце сама ідэя барацьбы з нявернымі ў 15 стагоддзі канчаткова стала анахранізмам, асабліва пасля хросту Літвы. То бок, навошта гэта ўсё? Рыцарства як такое ў Еўропе адыходзіла на другі план, бо надышоў час мяшчанаў, гандаль, грошы. Гэта зусім іншая гісторыя, зусім іншая матэрыя. І ўрэшце у ордэнскай дзяржаве пачала расці апазіцыя, што перацякло фактычна ў грамадзянскую вайну ў 1450-60-х. І апошні вялікі магістр ордэна як дзяржавы Альбрэхт прыняў пратэстанцтва і прысягнуў Жыгімонту першаму, свайму сваяку, у 1525 годзе. А ордэн як арганізацыя захаваўся праз вякі і да нашых часоў. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. А на сёння, напэўна, надышоў час развітвацца. Давайце будзем разам, будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.